Кніга Йова, раздзел 26. І сказаў у адказ Йоў: «Як жа выслухаў ты кволага, і так ты падтрымліваеш плячо таго, хто нядужы? Якую параду даў ты таму, хто не мае мудрасці, і разважнасць сваю паказаў ты вялікую? Каго ты захацеў павучыць? І чый гэта дух, што выходзіць з цябе? Вось жа цені дрыжаць пад водамі і тыя, што жывуць разам з імі. Пекла аголена перад ім, і няма ніякай заслоны для абадону. Ён расцягвае поўнач над пусткаю і павесіў зямлю на нічым. Ён закрывае воду ў хмарах сваіх, каб не зліваліся яны адначасна на зямлю. Ён закрывае выгляд пасада свайго, расцягваючы над ім хмару сваю. Ён акрэсліў наўкола мяжу водам, аж пакуль скончацца святло і цемра. Слупы нябесныя дрыжаць і баяцца гневу яго. Магутнасцю сваёю ён прыстрашыў мора і мудрасцю сваёй перамог Рагаба. Дух яго распагодзіў нябёсы, і рука яго знішчыла ўцякаючага скарпіёна. Вось такія межы шляхоў яго. І паколькі мы чулі малую кроплю слоў яго, то хто змог бы адчуваць грымоты велічы яго?